Вітаю спадарства. Працягваем жывы эфір на еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, і разам з гісторыкам і палітычным аглядальнікам Александром Фрыдманам мы будзем падводзіць вынікі сыходзячага тыдня. Вітаю, Александр. Вітаю, Маша, прывітанне. Прывітанне. Адной з самых цікавых тэмаў, як мне падаецца, сталі публікацыі ў незалежных расійскіх і сусветных СМІ пра тое, што у Расіі вельмі цікавая сітуацыя, што Владзімір Пуцін рэальна моцна баіцца замаху на сваю асобу, што нарастае канфлікт паміж расійскімі сілавікамі, якія адзін на аднога спіхваюць няўдачы на фронце і няўдачы ў абароне Москвы, допустим, так і расійскіх гарадоў, і што Расія ўпадае ў фазу турбулентнасці. Вось давайте гэта ўсё сёння і разгледзім. Так, як вы ставіцеся ўвогуле да такой інфармацыі? Наколькі яна можа быць рэчаіснай і што можа сведчыць пра тое, што яна праўдзівая і у расійскай вярхушцы вялікія праблемы? Я ставлюся да гэтай інфармацыі асцярожна. Па-першае, мы тут давайте паглядзім з пункта гледжання стаўлення да крыніцаў. Ёсць пэўны аналітычны дакумент, гаворка ідзе пра нейкую еўрапейскую спецслужбу, еўрапейскую выведку, якая не называецца. Тут можна просто паразважаць. Хутчэй за ўсё, мне падаецца, гэта адна з балтыйскіх краінаў, магчыма, Польша, але хутчэй балтыйская краіна. І тут мы не ведаем, ёсць, напэўна, гэты дакумент, ёсць гэтыя разважанні, але не зразумела. Гэта аналітыка, гэта такія высновы, у іх ёсць пэўныя дадзеныя, яны зрабілі такія высновы, альбо у іх ёсць канкрэтныя крыніцы ў расійскім кіраўніцтве, якія ацэньваюць сітуацыю наступным чынам. Таму незразумела, якім чынам прыходзяць да такой высновы. Вось, што тычыцца такіх нейкіх сур'ёзных крыніцаў у расійскім кіраўніцтве, якія могуць паведамляць і супрацоўнічаць з еўрапейскім бокам, я, шчыра кажучы, ставлюся да гэтага скептычна. Акрамя таго, я не думаю, што гэта мэтазгодна было з пункта гледжання менавіта гэтай спецслужбы, калі б у іх былі адпаведныя крыніцы, пра гэта паведамляць, запускаць гэта ў публічную прастору. Зразумела, гэтую публікацыю пабачылі і ў Крамлі. І зразумела, там таксама пачаліся нейкія зрухі, і яны сталі, магчыма, шукаць гэтага чалавека, высвятляць, хто гэта можа быць, якія гэта могуць быць крыніцы. Рызыкаваць такой крыніцай дзеля такой публікацыі, не ведаю, наколькі гэта мэтазгодна. Магчыма, гэта проста элемент псіхалагічнай гульні, і запусціць такую інфармацыю і паглядзець, што Крэмль будзе з гэтым рабіць, ведаючы, якая там падазронасць пануе. Вось, магчыма, гэта проста вось такі псіхалагічны сцэнарый. Магчыма, гэта таксама крок, я бы гэтага не выключаў, з боку Расіі, якая хоча паказаць усяму свету, што вы тут глядзіце, у нас сітуацыя вельмі напружаная, і ў такім стане прэзідэнт Пуцін можа прымаць якія заўгодна рашэнні. Бо такой стратэгіі Расія ўжо карысталася ў 22-м годзе. Сёння можна сыходзіць з таго, прынамсі, шмат што сведчыць на карысць таго, што усе гэтыя чуткі пра тое, што Пуцін смяротна хворы, што Пуцін знаходзіцца ў вельмі дрэнным стане, што Пуцін дажывае апошнія свае дні, магчыма, месяцы. Усё, што было ў публічнай прасторы ў 22-м годзе, гэта хутчэй за ўсё была менавіта расійская псіхалагічная аперацыя, каб прадэманстраваць захаду, што вось вы глядзіце, Пуціну ўжо няма чаго страчваць, ён у такім стане, што ён можа пайсці на любы крок, нават прымяніць ядзерную зброю. Вось гэты дыскурс пра тое, што Расія вось-вось можа прымяніць ядзерную зброю, ён ж таксама з'явіўся ў 2022 годзе. Магчыма, ідзе нешта зараз у такім напрамку з расійскага боку. Вось вы глядзіце, Пуцін амаль у роспачы, не ведае, што рабіць, у яго так усё там дрэнна, што ён можа нават звярнуцца да свайго апошніх магчымасцяў, которые ёсць. Пакуль пра выкарыстанне ядзернай зброі гаворка не ідзе так досыць актыўна з расійскага боку, але чуткі пра той жа Арэшнік, што ён можа ў наступныя дні альбо нават 9-го выкарыстаны быць супраць Украіны, яны ж таксама прысутнічаюць. Гэта што тычыцца гэтага дакумента, момант з Сергеем Шойгу, які можа разглядацца як пагроза, ён выглядае вельмі
кажучы, не шчыра кажучы, не ўпэўнены, калі там паглядзець все тое, што мы ведаем пра Сергея Шойгу, але ж ізноў жа выключаць на 100% і гэта немагчыма, тым больш што там можа быць асабістае, бо мы ж бачым, зараз ідзе пераслед атачэння Шойгу. Ну гэта акалічнасці, калі ўсё ж такі тэндэнцыі, тренды ўзяць, ну праблемы ў Расіі відавочна прысутнічаюць, яны ёсць праблемы эканамічныя. Так, сітуацыя ў кантэксце Ірана, яна зараз для Расіі адносна спрыяльная, яны зарабляюць на гэтым, але з тым, што яны зарабілі, і гэтыя сістэмныя праблемы ў расійскай эканоміцы, іх не вырашыш. Гэта першы момант. Што тычыцца вайны ва Ўкраіне, другі момант, ну асаблівых поспехаў там няма. Наадварот, што тычыцца ваенна-тэхнічнай кампаненты, якія крокі наперад зрабіла Ўкраіна, яны таксама відавочныя. І тое, што мы зараз у кантэксце 9 траўня назіраем, вось гэтая рыторыка з боку Расіі, гэта перамір'е, гэтыя пагрозы, гэтыя меры бяспекі, ды і ўвогуле тое, як яны раней жа казалі, што Украіна ні на што не здатная, што нічога яны зрабіць не могуць, а вось зараз ужо ідзе гаворка на самым сур'ёзным узроўні, яны ў Расіі разважаюць пра тое, што можа адбыцца 9 траўня ў Маскве. Усё гэта паказвае, што праблемы яны ў Расіі сапраўды прысутнічаюць, праблемы сур'ёзныя, Пуціна ёсць дастаткова прычынаў, каб быць незадаволеным, але такога адчування, я падкрэслю, што гэта адчуванне, зноў жа мы тут можам галоўным чынам пра адчуванні і пра у кантэксце ацэнак казаць, бо ніякай сур'ёзнай інфармацыі у вялікай колькасці і высокай якасці яна ж адтуль не сыходзіць. Такога адчування, што гэты рэжым, пуцінскі рэжым знаходзіцца амаль на апошнім этапе свайго існавання і што перад ім стаяць выклікі, якія могуць нават прывесці да яго знішчэння, ну пакуль прынамсі гэта не выглядае. Магчыма, праз нейкі час можна будзе сказаць, ну як жа, вось тое мы не пабачылі. Ну а не пабачылі, хутчэй за ўсё простое, калі сапраўды сітуацыя такая дрэнная, што інфармацыі недастаткова, гэта ўсё ж такі ў значнай ступені закрытая сістэма і дастатковай колькасці інфармацыі, каб зрабіць глыбокія высновы, яе з Масквы такая інфармацыя не прыходзіць. На ваш погляд, калі ж ўсё ж справы блізкія да таго, як намалявана ў гэтым артыкуле, так? Ці атрымаецца Пуціну ўсё ж кансалідаваць эліты вакол сябе, альбо Расію у бліжэйшай будучыні чакае вайна кланаў за трон Пуціна, які вось слабее на вачах, як пішуць журналісты, а другія журналісты пацвярджаюць нібыта гэтую інфармацыю. Я думаю, што ў тым выпадку, калі сапраўды альбо Пуцін страціць уладу, альбо з ім сапраўды нешта адбудзецца, у Расіі чакае гэтае супрацьстаянне. Іншае пытанне, наколькі інтэнсіўным яно можа быць, і наколькі будуць моцна яны змагацца, альбо яны хутка дамовяцца. Тут цалкам можна параўнаць тую сітуацыю, якая зараз адбываецца з рэжымам Пуціна, з сталінскім рэжымам у кантэксце пачатку 50-х гадоў. Пасля смерці Сталіна таксама адбылася барацьба за ўладу, і яна была непрацяглай, і ўрэшце рэшт Мікіта Хрушчоў выйшаў пераможцаў з гэтай барацьбы, але ўсё ж такі барацьба за ўладу была ў пэўным ступені. Гэта былі розныя прадстаўнікі савецкай наменклатуры з сваімі інтарэсамі, тая ж Міністэрства ўнутраных спраў, дзяржбяспека, іншая армія. А у гэтым сённяшнім выпадку, калі гэтая сістэма, якую адбудаваў Пуцін, у цэнтры якой ён знаходзіцца, калі гэтая сістэма пачне абвальвацца, калі цэнтральная фігура знікне з палітычнай гульні, калі Пуціна не будзе, ну цалкам магчыма, што ў іх пачнуцца сур'ёзныя супрацьстаянні. Тое, што ў Расіі шмат праблемаў і яны не вырашаныя, ёсць шмат індыкатараў, якія гэта пацвярджаюць. Дастаткова паглядзець на той ж самы бунт Прыгожына, што ў Прыгожына атрымалася там прайсці праз такую значную тэрыторыю Расіі, нават атрымаць падтрымку ў розных гарадах. Вось. Так што тут можа, конечно, гэта адбыцца, но ізноў жа, гэта пакуль на такім спекулятыўным узроўні.
тое, што рэжым Пуціна насамрэч куды менш стабільны, чым ён жадае гэта прадэманстраваць, гэта з майго пункта гледжання відавочна, бо ізноў жа стабільныя дыктатуры, з дыктатуры яны вельмі часта падаюцца стабільнымі. А калі разумееш, якая насамрэч гэта была стабільнасць у двукосці у той момант, калі яны знікаюць, і знікаюць яны звычайна вельмі хутка. Ёсць шэраг праблемаў палітычнага, эканамічнага, военного характеру, нацыянальнага характеру, гэтай супярэчнасці ў расійскім, рэлігійнага гэтай супярэчнасці ніхто не адмяняў. І пакуль на вонкава выглядае ўсё больш-менш стабільна, но ў пэўны момант, калі эканамічная сітуацыя пачне пагаршацца, палітычная сітуацыя пачне пагаршацца, калі гэтыя з'явы будуць, усе іншыя праблемы могуць таксама выйсці, і крызіс можа стаць сістэмным, як гэта было напрыканцы Савецкага Саюза. Гэты часы Пуцін выдатна ведае. Александр, а ці разумеюць працэсы, якія цяпер адбываюцца ў Расіі ў Мінску, і наколькі Лукашэнку хвалююць перспектывы таго, што Пуціна раптам можа не стаць? Я мяркую, што Лукашенко разумее, і хутчэй за ўсё ж мала хто ёсць насамрэч зараз у шырокім сэнсе гэтага слова у атачэнні Пуціна, хто такую колькасць інфармацыі мае. Нездарма ж ёсць цікавасць, сапраўды ёсць цікавасць з амерыканскага боку да Лукашэнкі. І як бы гэта можа на першы погляд смешна не гучала, ён крыніца досыць эксклюзіўнай інфармацыі. Я не ведаю, якую інфармацыю ён амерыканцам выдае ў рэшце рэшт, але ўсё ж такі няшмат людзей, якія настолькі інтэнсіўна, настолькі працяглы час з Пуціним вядуць камунікацыю. Так што думаю, што у Лукашэнкі ёсць уяўленне пра тыя працэсы, якія адбываюцца у Расійскай Федэрацыі. Я нават больш скажу, у мяне ёсць шчырае перакананне, што Лукашенко ведае пра тыя працэсы, якія адбываюцца ў Крамлі і вакол Крамля, куды лепш і куды больш, чым тыя еўрапейскія спецслужбы, якія працуюць у яго больш эксклюзіўнай інфармацыі. Наколькі гэта яго непакоіць? Канешне, непакоіць. Яго непакоіць турбуленцыя ў Расіі, бо Беларусі палітычна, эканамічна і ў іншых пытаннях яна ад Расіі залежна, пераважна эканамічна залежна. Канешне, паслабленне ўлады Пуціна гэта ў пэўным сэнсе для Лукашэнкі шанец атрымаць дадатковую самастойнасць. І на гэты шанец ён зможа выкарыстаць пры пэўных умовах. З іншага боку, зараз у яго няма прычынаў, па якім ён можа быць Расіі незадаволены. У яго з Пуціним выглядае так досыць добрыя, працоўныя, не ведаю, наколькі там яны сапраўды сяброўскія, хутчэй не, але добрыя працоўныя адносіны. Усё, што Лукашэнку патрэбна, ён ад сённяшняй Расіі ў рэшце рэшт атрымлівае. З другога боку, тое, што Расія патрабуе ад яго, ён таксама робіць, але ж пакуль Лукашенко можа быць задаволеным, прымаць актыўны ўдзел у вайне яго не прымусілі. Дасылаць войскі, каб там змагацца ў той жа Курскай вобласці альбо ва Ўкраіне, яго таксама не прымусілі. Так што ціск, канешне, ёсць ён з расійскага боку, і Лукашенко хацеў бы атрымаць больш самастойнасці. Но сённяшнія умовы яны такія, у якіх ён можа існаваць. І ён таксама ведае, што сыдзе, напрыклад, Пуцін, прыйдуць новыя людзі, гэта няма ніякіх гарантыяў, што будуць такія адносіны, як былі з Пуціним. Там магчымы варыянты куды горшыя для Лукашэнкі, асабіста Лукашэнкі. Ціск на Лукашэнку можа ўзмацніцца. Гатоўнасць там цярпець нейкую самастойнасць Лукашэнкі можа зменшыцца. Так што ён, глядзіце, ён сочыць за гэтымі падзеямі, але ж Лукашенко-то палітык вопытны і досыць спрытны. Ён працуе па сітуацыі. То бок, калі Пуцін раптам знікне і Пуціна не будзе, канешне, там будзе велізарны траур з боку Лукашэнкі і будуць казаць усё, што неабходна, але будзе ісці па прынцыпу Пуцін знік, жыццё ідзе далей. Александр, давайте патлумачым, што такое ўсё ж тая самая турбуленцыя, пра якую вось і вы зараз узгадалі, так і ўсе аналітыкі зараз пра яе кажуць. Турбуленцыя у
рэжыма Пуціна, так, у расійскіх уладаў цяперашняе. Вось што гэта значыць, што яна азначае і пра што сведчыць? Что тычыцца турбуленцыі? Тут важны, канешне, чыннік, ён эканамічны. Путін выдатна для сябе разумее, што нейкая стабільнасць у расійскім грамадстве прысутнічае толькі тады, калі непрыемныя з'явы большасць людзей не закранаюць, альбо калі ўжо іх закранаюць, дык у такім прымальным памеры. Гэта значыць, што людзі атрымліваюць свае грошы, што яны больш-менш стабільна жывуць, што эканамічны ўзровень пэўны існуе. І пакуль, прынамсі, нягледзячы на заходнія санкцыі, тут трэба проста прызнаць, што расійскім уладам у іх атрымалася адрэагаваць на гэтыя санкцыі досыць паспяхова. То бок тых мэтаў, якія заходні бок ставіў гэтымі санкцыямі, у 2022 годзе казалі, што гэта будуць знішчальныя санкцыі, што расійская эканоміка абрынецца, што Расію паставіць на калені. І быў пэўны аптымізм сапраўды з заходняга боку, як мы бачым, гэтага не атрымалася. Але гэты расійскі тэзіс пра тое, што санкцыі не працуюць, што гэта ўсё будзе пераадолена, ён таксама не вытрымлівае крытыкі. Зараз мы паступова прыходзім да такога моманту, калі ў расійскай эканоміцы з'яўляюцца крызісныя тэндэнцыі. Тут мне цяжка, зноў жа, гэта якасна ацэніць, паколькі я не эканаміст, але зноў жа, абапіраючыся на экспертызу эканамістаў, прычым сур'ёзных эканамістаў, можна сказаць, што такія праблемы у іх ёсць. І ў дадзены момант не выглядае так, што Путін без перашкодаў можа гэта пераадолець. А гэта падмурак. Эканоміка ў гэтым сэнсе гэта падмурак. А разам з тым пачынаюцца, калі эканамічная сітуацыя пагаршаецца, выходзяць і астатнія праблемы, якія ніхто не адмяняў, якія не зніклі. Калі нават узяць вопыт Савецкага Саюза, другая палавіна 80-х гадоў, гарбачоўскі перыяд, усе нацыянальныя рэлігійныя супярэчнасці, якія адыгралі такую велізарную ролю у лёсе Савецкага Саюзу, яны што, зніклі ў 86-87 годзе? Канешне, не. Яны існавалі ўвесь гэты час. Але з дапамогай рэпрэсіўнага рэжыму і з дапамогай больш-менш спрыяльнага эканамічнага становішча, якое было, можна было б гэта ўсё ўлагодзіць. У Пуціна такіх магчымасцяў усё менш і менш і менш. Праблемы ў эканоміцы, няма поспехаў, сур'ёзных поспехаў на фронте ва ўкраіне, сітуацыя пагаршаецца, узнікаюць і іншыя праблемы, узнікае незадаволенасці. То бок гэтых выспаў незадаволенасці іх будзе ўсё больш і больш, хутчэй за ўсё, эканамічнага, палітычнага і іншага характару. Вось гэта і ёсць гэтая турбулентнасць. Наколькі гэта сапраўды, як вось турбулентнасць яна такая, патрасло, трасе трошки, потом ўсё больш-менш спакойна, новы стабільны перыяд, потом ізноў. Яно можа быць інтэнсіўна, яно можа быць вось так, як я апісаў, трошачкі, все спакойна і зноў. Але калі гэта пачнецца ў розных накірунках і з моцнай інтэнсіўнасцю, гэта можа быць вельмі сур'ёзны выклік. І тут пытанне ў тым, наколькі гэтае расійскае кіраўніцтва, у прынцыпе, тыя людзі, якія сёння запраўляюць у Расіі, яны ўжо ў досыць сталым узросце, і ці яны падрыхтаваныя да выклікаў 21 стагоддзя, я, шчыра кажучы, у гэтым не ўпэўнены. Праблемы ў іх узнікнуць, і гэтыя праблемы будуць хутчэй за ўсё сур'ёзныя. Но зрабіць з гэтага выснову, што рэжым Пуціна, не ведаю, раптам абрынецца, пакуль гэта звыш аптымістычна. Але зноў жа, я тут магу яшчэ раз у гэтым кантэксце дадаць, што усе прагнозы наконт стабільнасці таго ці іншага аўтарытарнага рэжыма, да іх трэба ставіцца вельмі асцярожна. Бо яны робяцца, зыходзячы з тых дадзеных, рэальных дадзеных, альбо прынамсі, тых, якіх можна больш-менш праверыць, якія прыходзяць. Але ў гэтых сістэмах яны ж не транспарэнтныя, яны не празрыстыя. Там шмат чаго застаецца за кулісамі. Мы наўпрост шмат чаго не ведаем. Магчыма, сітуацыя куды лепшая, чым у розных дакументах выведак, якія ёсць. А магчыма, яна і куды горшая. Так што ў гэтым сэнсе ацэніць якасць гэтай інфармацыі
вельмі цяжка. Александр, як вы лічыце, ці можа такое здарыцца, што Александр Лукашенко ўсё ж не паляціць у Маскву на парад заўтра, то бок мы даведаемся гэтую навіну ўсё ж на фоне таго, што перамір'е не здарылася, не атрымалася так паміж Расіяй і Украінай, на фоне таго, што Зеленскі адкрытым тэкстам кажа, што давайце-ка кіраўнікі краін не едзьце ў Маскву, ці можа ўсё ж вось гэтая перасцярога спрацаваць, ці ўсё ж ён не кіне Пуціна ў такі адказны момант. Наколькі я разумею, ён ўжо паляцеў. Ўжо паляцеў, Боже, я відаць прапусціла гэты момант, не глядзела на паўпершага, слухайце. Так, калі не памыляюсь, я нічога там не пераблытаў, ён ужо там. І іншае пытанне, ці будзе ён удзельнічаць у парадзе ці не. І будзе ён удзельнічаць у парадзе. Ну, я думаю, што ён апошні, хто можа адмовіцца. І тут для яго такая дваістае пытанне. З аднаго боку, Лукашенко выдатна разумее, што ўдзел у такіх мерапрыемствах на фоне тых пагрозаў, якія ідуць, і наколькі і рэакцыя Расіі, яна ж паказвае, што гэтыя пагрозы украінскія, гэта не пустыя словы. Ды і Украіна ўжо шмат разоў паказвала, на што яны здольныя, на што яны здатныя, якія сюрпрызы яны могуць зрабіць. І я думаю, што Лукашенко аддае сябе, ён ведае, што гэта ў пэўнай сэнсе гісторыя рызыкоўная. Ну, я не думаю, што так ужо зашмат рызыкоўная, але пэўная рызыка ад прысутнасці на такім парадзе прысутнічае. Ці робіць ён гэта добраахвотна? Не, добраахвотна не робіць. Я думаю, калі была магчымасць не паехаць, ён хутчэй бы за ўсё не паехаў. Але прысутнасць трэба прадэманстраваць, гэтага Расія чакае, калі ўжо нават калі б Лукашенко раптам не паехаў, ну тады б гэта ў Расіі зусім дрэнна выглядала. Я даже не ведаю, як бы яны тлумачылі непрыезд Лукашэнкі. Можна там патлумачыць, што не прыехалі іншыя лідары краінаў СНД, там такіх блізкіх адносінаў няма. Калі ўжо не прыехаў Лукашенко, ну тады сітуацыя зусім сур'ёзная. Так што ён павінен быць там, хаця б каб дэманстраваць, што ўсё больш-менш нормально. Гэта першы момант. Другі момант, гэта таксама і пэўны шанец для яго. Бо Лукашенко ведае, што яго прысутнасць на гэтым парадзе, на гэтых мерапрыемствах для Расіі важная, што ён на гэты крок пайшоў. І гэта ў гэтым сэнсе ён адрозніваецца ад шмат іншых саюзнікаў, не саюзнікаў, паплечнікаў Расіі. Ну і таму Лукашенко ёсць дадатковы аргумент, каб прапанаваць расійскаму боку узнагародзіць яго за гэта. Зараз вельмі добрая магчымасць, каб нешта папрасіць. Я упэўнены, Лукашенко гэтым скарыстаецца, што вось ён жа падставіў плячо, ён жа, напэўна, гэта мы яшчэ пачуем ад яго, што ён не мог паступіць іншым чынам, як-небудзь на гэтым парадзе. Ну, раз не мог, то самы той момант, калі Расія павінна яго за гэта узнагародзіць і шанец нешта атрымаць, у эканамічным сэнсе атрымаць, ён прысутнічае. Іншае пытанне, што Лукашенко заўсёды замала ў гэтым кантэксце, але тут трэба ўлічваць, што і ў Расіі сёння магчымасці досыць абмежаваныя. Александр, як вы ставіцеся да таго, што Лукашенко забараніў вось гэты праход бессмяротнага палка на 9 траўня ў Мінску? Я думаю, што для Лукашэнкі гэта ўсё ж такі ў пэўным сэнсе такая асабістая гісторыя. Асабістая гісторыя ў тым сэнсе, што ён жа ведае, што калі б ён гэта раптам зараз дазволіў, ну тады падняўся б, тады бы зноў выйшлі гэтыя наратывы пра тое, што ён ўжо настолькі залежны, што нават апошнія свае бастыёны здае. І гэта менавіта тыя наратывы, якія Лукашэнку абсалютна ніяк не прымальны. Вельмі балюча і непрыемна гэта ўсё чуць. Уся гэтая зараз пікіроўка з армянскімі ўладамі пасля заяў кіраўніка парламента Арменіі, спікера парламента Арменіі Сіманяна пра адсутнасць незалежнасці і васальны, фактычна васальны статус Беларусі, гэта відавочна тое, што Лукашэнку вельмі моцна чапляе. І вось раптам зрабіць гэты крок столькі гадоў забаранялі, падкрэсліваючы свае беларускія асаблівасці ў святкаванні 9 траўня, і раптам вось дазволілі,
Ну такога Лукашенко не пажадаў зрабіць, тым больш што ён можа сябе гэта дазволіць. Ну можа там і Путін ці нехта з іншых расійскіх кіраўнікоў і задасць яму гэтае пытанне: ну як жа так, Александр Григорович, ну чаму? Ну скажа ён тады: ну вось глядзіце, у нас свае нацыянальныя асаблівасці. Ну добра, я не думаю, што гэта для Расіі настолькі прынцыповае пытанне, што яны пачнуць там нейкую сур'ёзную гісторыю з гэтага рабіць. Гэта у параўнанні з усім тым, што зараз на постсавецкай прасторы адбываецца, гэта дробязі. Галоўнае то, што Лукашенко на парадзе, тое, што ён прысутнічае, і тое, што ён будзе падкрэсліваць, наколькі важна яму у гэты момант быць побач з Владимиром Владимировичем. І гэта для расійскага боку галоўнае. А як вы лічыце, Александр, ці можна думаць, што тое, як пройдзе парад у Маскве, у вялікай ступені залежыць менавіта ад Украіны? Ну так гэта залежыць у пэўнай ступені, конечно, ад Украіны, у тым сэнсе, што яны будуць спрабаваць рабіць, магчымасці ў іх ёсць. І зноў жа, нават калі яны паспрабуюць, гэта ж не значыць, што атрымаецца. Калі паглядзець на супраць паветраную абарону ў Расіі, там жа ёсць тры ўзроўні фактычна, ну груба кажучы, тры ўзроўні. Першы гэта рэзідэнцыі Пуціна, якія ахоўваюцца на самым вялікшым узроўні з самай сучаснай тэхнікай, з усім, што іх ёсць. Іншы момант, другі ўзровень гэта Масква. І калі паглядзець на украінскія спробы атакаваць Маскву, то у іх, конечно, у іх сур'ёзныя поспехі ў розных рэгіёнах Расійскай Федэрацыі. Па ўсёй Расіі у іх фактычна шмат чаго атрымліваецца. Што тычыцца Масквы, вось непасрэдна Масквы, раз по раз у іх атрымліваецца трапіць там нейкія нечага дасягнуць у Маскве, у самой Маскве, але гэта хутчэй выключэнне. Бо ўсё ж таки супрацьпаветраная абарона у Маскве, у расійскай сталіцы, яна на досыць высокім узроўні, і гэта зразумела чаму. Пуцін разумее, што уся палітыка у Расіі фактычна робіцца у сталіцы. Пакуль у Маскве сітуацыя больш-менш спакойная, пакуль масквічы не адчуваюць гэтую вайну у тым памеры, якія адчуваюць у іншых расійскіх рэгіёнах, ну дык усё больш-менш стабільна. Дарэчы, калі паглядзець на расійскія сацыялагічныя пытанні, а пытанні таго ж левада-цэнтра, ёсць уяўленне, асабліва на захадзе, памылковае, што тыя людзі, якім не падабаецца гэтая вайна, яны жывуць менавіта перш за ўсё ў Маскве, у Санкт-Петербурзе, у вялікіх расійскіх гарадах. Калі паглядзець на пытанні ў Маскве, дык вось падтрымка расійскай арміі, узровень падтрымкі расійскай арміі ў Маскве, ён вышэй за агульнарасійскі ўзровень. І гэта звязана з майго пункта гледжання з тым, што масквічы у меншай ступені адчуваюць гэтую вайну, чым, напрыклад, людзі ў шэрагу іншых рэгіёнаў, асабліва тых рэгіёнаў, якія мяжуюць з Украінай. Украіна можа паспрабаваць нешта зрабіць, каб сапсаваць гэты парад, і не толькі сапсаваць, там рашучасці не займаць. Тут пытанне ў тым, мэтазгодна з пункту гледжання Украіны. Ну, я думаю, што пэўную ролю будуць адыгрываць таксама заходнія партнёры, яны, асабліва еўрапейскія, яны, канешне, кажуць, што нас гэтыя расійскія пагрозы ударыць па цэнтру Кіева не цікавяць іншае, все зразумела. Але ўсё ж таки, я думаю, што у новым узроўні эскалацыі у Еўропе не зацікаўлены. Таму я думаю, што да Зяленскага давядуць пазіцыю, еўрапейскую пазіцыю, што можа ўсё ж такі не трэба выходзіць на гэты ўзровень, не трэба там нічога рабіць на маскоўскім напрамку. Ну калі давядуць, гэта не значыць, што украінскія ўлады гэта зробяць. Ну так, асабліва ўлічваючы такую дзёрзкасць Зяленскага апошні час. Абсалютна. Я думаю, што сцэнарый у іх ёсць. У іх сцэнарыі ёсць, і тут яны, думаю, будуць для сябе вырашаць, напэўна, у апошнім моманце. Яны будуць гэтыя сцэнарыі запускаць ці не. Наколькі, па маім уласным адчуванням, маё ўяўленне украінскага кіраўніцтва, хутчэй за ўсё будзе нешта зроблена, але не на маскоўскім напрамку.
Не на бо усе чакаюць чагосьці менавіта на маскоўскім напрамку, хутчэй за ўсё будзе нешта, але не на маскоўскім напрамку. Александр, ці заўважыць Трамп тое, што перамір'е не выканаў ні адзін з бакоў? Ці будзе ўвогуле нейкая рэакцыя ад Вашынгтона, улічваючы цяперашнюю іх занятасць на Блізкім Усходзе? Я мяркую, што ў Трампа зараз іншыя клопаты. Сёння амерыканскі бок, Марка Рубіо, дзяржсекретар, нават пацвердзіў гэта, што яны чакаюць сёння адказ ад Ірана на тую прапанову, якую зрабілі Злучаныя Штаты. Для іх это, безумоўна, галоўнае пытанне. І думаю, што яны будуць займацца наступнымі днямі перш за ўсё іранскім пытаннем. І альбо ў рэчышце мірных перамоваў, калі іранскі адказ іх задаволіць, альбо, магчыма, і нават новая ваенная аперацыя. Ну, яна малаверагодная, канешне, але хто ведае, якім будзе ўрэшце рэшт іранскі адказ. Акрамя таго, на наступным тыдні Трампа чакае, калі не будзе нейкіх форс-мажораў, у яго візіт у Кітайскую Народную Рэспубліку. Так што вось гэтыя напрамкі, яны асноўныя, тым больш, што падчас гэтага візіту, напэўна, будзе абмяркоўвацца мадэль суіснавання. Магчымая мадэль суіснавання Кітая і злучаных штатаў. І калі паглядзець на украінскі напрамак, дык яны і не выказваюцца асабліва на гэты конт. І той жа Рубіо сёння пацвердзіў, што зараз пэўны тупік у перамовах ёсць, і ён не выключыў такога ж ужо пэўны час ад яго не было, а зараз гэта прагучала, ён не выключыў, што Злучаныя Штаты проста выйдуць з гэтага працэсу, бо калі няма вынікаў, няма нейкіх перспектываў на поспех, ну навошта гэтым займацца? Гэта для амерыканцаў досыць непрыемна, яны інвеставалі шмат часу, шмат намаганняў, каб усё ж таки прасунуць гэтыя перамовы, знайсці нейкі кампраміс. Гэта не атрымліваецца, не атрымліваецца. Так што выхад амерыканцаў ён цалкам магчымы. Тое, што яны раптам перайдуць цалкам на украінскі бок і скажуць, ну ўсё, мы тады падтрымліваем на ўсе 150%, напрыклад, Украіну, думаю, гэтага не будзе. Што тычыцца зброі, як яны, калі ў іх будуць магчымасці, і гэтая зброя не будзе патрабаваная на іншых напрамках, яны будуць і надалей прадаваць зброю Украіне па лініі НАТО, зарабляць на гэтым добрыя грошы. А што тычыцца супрацоўніцтва у ваеннай галіне, яно будзе таксама паміж Украінай і Злучанымі Штатамі пашырацца. Што тычыцца нейкіх мірных перамоваў, пакуль выглядае сітуацыя досыць дрэнна на гэтым напрамку. Александр, а вось улічваючы турбулентнасць, у якой цяпер знаходзіцца Расія, ці можа ўсё ж вайна скончыцца перамогай Украіны, як вы лічыце? Тут, каб адказаць на гэтае пытанне, мы павінны вызначыцца з тым, што такое перамога Украіны. Калі пад перамогай Украіны мы маем на ўвазе вяртанне ўсіх тых тэрыторыяў, якія належалі Украіне з 91-го году, то бок Украіна ў межах 91-го году, пакуль рэалістычна гэта не выглядае. Калі разглядаць як перамогу Украіны, там, не ведаю, рэжым Пуціна, які абрынецца, таксама пакуль гэта не выглядае. Калі мы разглядаем як поспех Украіны ўжо сам факт існавання украінскай дзяржавы, тут іншае пытанне тэрытарыяльныя межы, у якіх межах, але калі Расіі не атрымаецца паставіць пад кантроль Украіну, а я ўпэўнены, што мэта Расіі па-ранейшаму гэта кантроль над усёй Украінай і ператварэнне альбо анексія украінскіх тэрыторый, альбо прынамсі ператварэнне Украіны у новую Беларусь, пакуль гэта таксама рэалістычна не выглядае. Так што мы маем справу з канфліктам, з вайной, у якой ні той, ні іншы бок сваіх максімалісцкіх мэтаў не дасягаюць. А з другога боку няма, прынамсі, Украіна ўжо больш, яна абмежавала свае патрабаванні. Я думаю, што украінскі бок ён задаволіла бы проста спыненне вайны па сённяшняй лініі фронта. Іншае пытанне, што Расія гэтым не задаволена. Пуцін не гатовы пайсці на які-небудзь кампраміс. Ён упэўнены, у яго гэта ў пэўным сэнсе, гэта ягоная ідэя фікс, і спыніцца ён не можа. Я нават не ведаю, як Пуцін зможа жыць без супрацьстаяння з Украінай, без вайны супраць Украіны, так ці інакш. Это, мне падаецца, стала нават, напэўна,
галоўнай мэтай ягонага існавання у якасці палітыка і дзяржаўнага дзеяча. Пакуль ён спыняцца не збіраецца, імкнецца вырашаць усё і надалей ваенным шляхам, но мы бачым, што мэтаў яны не дасягаюць і сітуацыя ў Расіі істотна паляпшацца не будзе праз гэтую вайну. Дарэчы, калі яшчэ раз вярнуцца вось да страхаў Пуціна, так, і уявіць сабе, што ўсё ж вось нешта з ім здараецца, як ён сабе гэта ўяўляе, ці будуць вось нейкія яго паслядоўнікі працягваць вайну з Украінай? Ці ўсё ж вайна тады ўжо дакладна спыніцца? Ну, тут пытанне цяжкае. Пуцін-то, напэўна, ён збіраецца жыць, ну, як мінімум 120-150 гадоў, неяк так, і у яго ёсць магчымасць карыстацца адной з найлепшых медыцынаў. Не, Александр, беспілотнік жа прыляціць, той самы беспілотнік ад гэтага Сергея Шайгу, ну... Калі сітуацыя будзе іншая, так там сапраўды магчымы розныя варыянты. Нейкім чынам скончыць гэтую вайну, паспрабаваць замірыцца з захадам, ну гэта адзін са сцэнарыяў. Гэта адзін з магчымых сцэнарыяў. Магчымы іншы сцэнарый, што гэтая вайна будзе працягвацца і будзе працягвацца яшчэ больш жорстка. Вось гэтая фіксацыя на Пуціне, якая асабліва характэрная для заходніх навукоўцаў, на заходніх назіральнікаў, но яна ў прынцыпе тыповая, таксама як у сталінскія часы была цалкам фіксацыя на Сталіне, потым у брэжнеўскія часы была пэўны час фіксацыя на Брэжневе. Ну добра, ну у пытанні Сталін там ўсё ж такі там ніякага калектыўнага кіраўніцтва ў эпоху Сталіна-то не было. Я маю на ўвазе другая палова сталінскага кіраўніцтва, конечно. Вось. Ну да ладно, гэта іншае пытанне. А калі ўзяць Пуціна, ну гэта ўпэўнены, што вось ёсць гэты жорсткі дрэнны Пуцін, і што там вось гэты Пуцін знікае, і будуць быць у расійскім кіраўніцтве людзі, з якімі можна дамовіцца, я ў гэтым па шчырасці не ўпэўнены. Не ўпэўнены, што гэта на 100% спрацуе. У Расіі, як бы гэта не гучала, ёсць сцэнарыі, якія могуць нават быць горшымі за Пуціна. Мы пра гэтых людзей, якія ў ягоным атачэнні знаходзяцца, мы пра іх мала што ведаем. Мы ведаем, што гэта людзі жорсткія, што гэта людзі беспрынцыпныя, у якімі з маральнымі якасцямі там усё прынамсі выглядае вельмі дрэнна, і яны гэта не пазітыўныя сігналы, але з іншага пункту гледжання мы ведаем, што яны апартуністы. Вось калі ўзяць адну з самых уплывовых асобаў у расійскім кіраўніцтве сённяшнім, Сергей Кірыенка, які пачынаў як малады ліберальны палітык з атачэнняў альбо блізкі да Барыса Нямцова. Сёння ён адзін з архітэктараў вось сённяшняй пуцінскай палітыкі. Так што як ён змяніў свой час свае погляды ў адным напрамку, так у пэўных умовах ён можа змяніць іх і ў іншым напрамку. Так што тут пытанне адкрытае. Але ізноў жа ставіць на тое, што знікне Пуцін і ўсё будзе ў адзін момант добра, што ўсё зменіцца і можна будзе вырашыць усе канфлікты, я б на гэта не ставіў. Александр, і апошняя тэма, саміт Еўрасаюза ў Арменіі, так? То бок гэта кропка Ерэвана ў стасунках з Масквой, то бок афіцыйны выхад, напрыклад, там з АДКБ, ЕАЭС і СНД, гэта проста справа часу? Я думаю, што армянскія ўлады будуць весці сябе асцярожна. Яны будуць... Было б лагічна, напрыклад, калі вось так глядзець на прынцыповую палітыку, было б даўно лагічна сысці з АДКБ. Яны з АДКБ не сыходзяць. Яны як бы займаюцца сабатажам унутры. Яны як бы не сышлі, але і не ўдзельнічаюць. Я думаю, што вось менавіта гэтую тактыку яны будуць прымяняць і на іншых напрамках. Так, а Пашынян і людзі з яго атачэння, яны б хацелі б рухацца разам з Арменіяй у заходнім напрамку. У Арменіі такая пазіцыя карыстаецца пэўнай падтрымкай, асабліва сярод маладой генерацыі. Вось. Но
ситуация там напружаная и складаная, ёсць эканамічная залежнасць ад России, ёсць расійскія войскі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Армении, ёсць пэўная частка насельніцтва Армении, якое нягледзячы ні на што падтрымлівае, захоўвае добрае стаўленне да России. І пакуль не зразумела, наколькі актыўна еўразвяз гатовы дзейнічаць і падтрымліваць Армению. Тое, што зараз адбылося, для еўразвяза было важна прадэманстраваць сваю пазіцыю і нанесці пэўны удар России, бо ўсё ж таки Арменія да апошняга часу разглядалася як зона ўплыву России, і вось краіна ўдзельнічае ў розных інтэграцыйных аб'яднаннях пад кіраўніцтвам России, і тым не менш на тэрыторыі Армении адбываюцца такія саміты. Гэта вельмі непрыемна для России, і пакуль выглядае так, што жаданне адцягнуць Армению ад России прысутнічае, і ёсць гатоўнасць кіраўніцтва Армении рухацца ў еўрапейскім напрамку. Пытанне ў тым, ці захаваюцца гэтыя тэндэнцыі, якія будуць унутрыпалітычныя працэсы ў самой Армении. Пакуль для Пашыняна гэта было вельмі важна прадэманстраваць свой уплыў, каб атрымаць як мага упэўненую перамогу на тых парламенцкіх выбарах, якія будуць у наступным месяцы. Ну, ён хутчэй за ўсё на гэтых выбарах ягоная партыя пераможа. Там пытанне хутчэй у тым, наколькі упэўнена яны перамогуць. Вось такія крокі былі зроблены. Будзе гэтая перамога, ну, будзе Арменія хутчэй за ўсё рухацца, будзе там праеўрапейскі ўрад, будзе ён рухацца у еўрапейскім напрамку. Іншая справа, што Россия не супакоіцца. Калі гэты вектор армянскі будзе менавіта такім, то гэта будзе ўжо другая сур'ёзная параза России на постсавецкай прасторы. Першыя былі выбары у Молдове, на якіх Россия фактычна прайграла. У Армении ситуация можа паўтарыцца. Но гэта, аднак, не означае, што Россия супакоіцца і скажа, ну вось страцілі Армению і страцілі Армению. Не, яны не супакояцца, яны будуць імкнуцца захаваць свой уплыў у Армении і будуць рабіць гэта рознымі метадамі, як палітычнымі, так і эканамічнымі. Запрашэнне Зеленскага і Ціханаўскай на мерапрыемства. Ну, з Зеленскім зразумела, так? Зеленскі ўсё ж зараз топ-персона у еўрапейскім палітыкуме, яго нельга не запрасіць на саміт ЕС, а запрашэнне Ціханаўскай, гэта каб ўсё ж пазліць крыху Лукашэнку, ўсё ж МЗС Арменіі з МЗС Беларусі заўсёды маюць такія нацягнутыя стасункі. Я б сказаў так, што гэта ж саміт, ён жа быў еўрапейска-армянскі, то бок яны, калі яго рыхтавалі, яны ўзгаднялі. Мяркую, што ўсё ж такі ідэя запрасіць Ціханаўскую, Зеленская, магчыма, хутчэй за ўсё таксама, гэта ідэя сыходзіла з еўрапейскага боку. І тут Арменіі трэба было вызначыцца, хутчэй за ўсё. Ну, як яны, вы згодныя з тым, каб яны былі запрошаны, ці не? Ну, мы бачым, што армянскі бок з гэтым пагадзіўся, і Ціханаўскую прынялі, і там былі сустрэчы на адпаведным узроўні. Што гэта для Арменіі? Я думаю, што гэта з аднаго боку крок насустрач Еўропе, бо вы, еўрапейцы, жадалі, мы гэта зрабілі. Другое, а можа нават і першае, хутчэй, напэўна, нават і першае, гэта адпаведны крок у бок Лукашэнкі. І там таксама ёсць асабістае стаўленне да Лукашэнкі у Арменіі, у армянскага кіраўніцтва, да і ў армянскім грамадстве. Яно адмоўнае. Ты ўсе выказванні ў напрамку Арменіі, які Лукашенко рабіў, пра іх-то ніхто не забыўся, пра ўсё гэта. І акрамя таго, Лукашэнкі, крокі супраць Лукашэнкі, яны маюць для армянскага боку яшчэ і пэўны сур'ёзны палітычны характар. Бо Лукашенку і Беларусь можна выкарыстаць у якасці аргумента, што вы хаціце страціць суверэнітэт, стаць залежнымі, так можна, ты галасуйце за наших апанентаў, атрымаеце тое, што ёсць у Беларусі, тое, што ёсць з Лукашэнкам. Гэта першы момант, які выкарыстоўваецца. Ну і зноў жа, тут можна спрашацца наконт таго, як гэта паказваецца ступень незалежнасці. Я ўсё ж таки думаю, што Лукашенко куды больш незалежны, чым
тое, як гэта імкнуцца паказаць армянскія ўлады, але гэта іншае пытанне, у іх свае мэтай. Гэта першае. А па-другое, на Лукашэнку ідзе з армянскага боку ўсё тое, што Пашынян і ягонае атачэнне хацелі б сказаць пра Расію і пра Пуціна, але не жадаюць гэта рабіць. По Лукашенко для іх гэта перш за ўсё вось такая мелкая фігура з атачэння Пуціна. З ім можна гэта дазволіць. Лукашэнку можна абразіць. Наконт Лукашэнкі можна выказацца, і ты ведаеш, што за гэта ў прынцыпе нічога не будзе. Там адкажа нешта гэта беларускі МЗС, але каго цікавіць у Арменіі гэты беларускі МЗС. То бок такое стаўленне да Лукашэнкі Арменія можа сябе просто дазволіць без нейкай палітычнай рызыкі. Таму яны і робяць. Александр, апошняе пытанне, вось чаму нефармальная частка такіх мерапрыемстваў цяпер выходзіць на публіку? Я маю на ўвазе вось нядаўнюю праходку Макрона па Гданьску разам з Тускам, так? Вось і цяпер гэтыя ўсе кадры прагулак па Еревану, у тым ліку вось гэты знакаміты музычны твор, так, дзе Пашынян іграе на барабанах, а Макрон спявае. То бок гэта такая тэндэнцыя, як бы кіраўнікі краін бліжэй да народу. Гэта сённяшнія сродкі камунікацыі, так, яны імкнуцца паказаць сваю блізасць да народу, яны імкнуцца такім чынам заваяваць папулярнасць. І гэта ж усё узгоднена, асабліва ў выпадку Макрона ў Арменіі. Там было бачна, што гэты візіт важны, бо гэта еўрапейская палітычная супольнасць, гэта ўвогуле французскі праект у пэўнай ступені. Макрон гэта прэзідэнт, які сыходзіць, і якога на такім узроўні звычайна ўжо не прымаюць такой павагай і з вельмі сур'ёзнай павагай. І ён гэта атрымаў. Для яго гэта таксама і асабістае. І у пунктах гледжання палітычнай камунікацыі вось гэта тое, што шмат хто хоча пабачыць. Вось возьмем нават прыклад з Макронам і Пашынянам, якія выканалі гэты твор Шарля Азнавура. Напэўна, Макрону ён хацеў прадэманстраваць сябе ў гэтым амплуа. Пашынян і раней паказваў, што ён мае схільнасць да музыкі і актыўна ў гэтым напрамку працуе, але гэта заўважылі. Вось калі ты дэманструеш такога кшталту рэчы, просто не як палітык, можа нікога не цікавіла б, што там Макрон, як прэзідэнт Францыі, якая ў яго была прамова у Ереване, хаця прамова насамрэч была досыць цікавая. Але вось тое, што як ён спявае, паглядзець, як Макрон спявае, гэта сапраўды цікава, і гэта звярнула ўвагу. Так што так, гэта сёння працуе сучасная камунікацыя. Александр, дзякую вам вялікі за сённяшнія адказы на пытанні. Сябры, я нагадаю, што Александр Фрыдман, гісторык і палітычны аглядальнік, быў сённяшнім госцем жывога эфіру Еўрарадыё. Мы падвялі вынікі сыходзячага тыдня. Я ж Маша Калеснікава з вами развітваюся. Добрых выходных. Дзякую.